Чаго чакае Лукашенка, аб чым ён просіць і пра якую трагедыю кажа, які дакумент беларускага КДБ атрымалі незалежныя журналісты, а таксама што вядома пра магчымае памілаванне Марыі Калеснікавай. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння Александр Лукашенко наведаў адкрыццё адрамантаванага мінскага стадыёна «Трактар». Там ён нагаварыў усяго і пра ўсё на свеце. Асаблівая ўвага, само сабою, была нададзеная будучым выбарам. І тут Лукашенко заявіў, што за тыдзень у яго падтрымку сабралі ўжо больш за 700 тысяч подпісаў. Вчера уже мне доложили, что где-то около 700 тысяч подписей, но я ориентирую их на то, что, может быть, уже и хватит. Крутой говорит, ну как хватит, мы же не можем закрыть пункты, кто-то не успел и так далее. Затым жа Лукашенко пажурыўся, што за яго марыянетачных кандыдатаў беларусы падпісываюцца не вельмі ахвотна. Как мне докладывают, люди не очень идут на то, чтобы расписываться, ставить подпись за другого кандидата. Меня это радует и очень серьезно напрягает. Тур это когда-то Игорь откомментировал, говорит, что для меня самое главное это доверие людей, самое страшное. Потому я даже молчу, ничего не говорю, вы на меня вешаете какие-то мои обещания, и я их потом должен выполнять. Это самая ответственная работа для президента. Ён падобна разумее, што выбраў сабе ў супернікі зусім ужо дэкаратыўных персанажаў, таму цяпер яму даводзіцца супакойваць грамадзян і угаворваць ставіць подпісы ў іх падтрымку. Тыпу Гайдукевіч жа не бабарыка, пасля да вас губазік не прыйдзе. Поэтому я хочу попросить людей, ничего страшного нет, если они там отдали, ну, Игорь, допустим, или Кустовой расписался с Азаронком за Лукашенко, ну, куда им деваться, они уже и проголосуют, понятно, за Лукашенко, но им же никто не мешает поддержать, там у нас коммунист есть, либерал труда и справедливости, Аня Конопатская всегда у нас в альтернативе не дает нам уснуть. Ну почему? Пусть они участвуют. Але далей весялей. Лукашенко на свой лад патлумачыў і дзіўныя паводзіны тых кандыдатаў у прэзідэнты, якія сняліся амаль адразу пасля свайго вылучэння. Ну выдвинули. Оля Чемоданова у нас была. И Бобрику. Ну нормальные люди. Конечно, они сторонники президента. И они шли, как я сказал, зная почему. Мы знаем, что президент выиграет. Мы будем их... Но мы не дадим его там обидеть. Как будто меня кто-то мог обидеть. А потом посмотрели, внутри организации не очень это понимают, они лучше говорят, мы снимемся. Ну, как меня проинформировали. Затым жа прысутныя пачулі і традыцыйны маналог, што прэзідэнтам у Беларусі можна толькі нарадзіцца. Я же вам говорил, президентом не становится. Президентом рождаются. Я не про себя, причем, слушайте, я когда это говорю, просто вам говорю, как должно быть. Ну и напрыканцы Лукашенко выступил с вось такой промовой. Нет никакого страха в том, что будут участвовать все, кто захочет. Мы там договоримся, мы страну больше не дадим возможность ни наклонить, ни на колени, не дай бог поставить, ни разрушить. Это исключено. Как бы кому-то это не хотелось. І калі падсумаваць гэтыя словы, то можна смела сказаць, што нават намёка на справядлівыя выбары ці сапраўды незалежных кандыдатаў не будзе ніколі. Паразважаў Лукашенко і пра амерыканскія выбары, і тут звярніце ўвагу на адзін цікавы момант. Но так получилось, что Дональду, правильно он говорит, Господь не просто так меня уберег. Лукашенко добра вядомы тым, што заўсёды прагаворваецца ў нейкіх дробязях, і тут, заўважце, ён называе Трампа не па прозвішчы, а па імені – Дональдам. Гэта падобна выдае сябе яго ўсхваляванае чаканне, бо Лукашенко ўпэўнены, што абранне Трампа тым ці іншым шляхам сыграе яму на руку. Таму вось так па-дзіцячы і падкрэслівае сваё стаўленне да новага амерыканскага прэзідэнта. На хвіліначку, ён не называў Абаму Баракам ці Байдена Джо, а тут Дональд. І гэта трохі смешна, бо Лукашенко жа цяпер любіць паўтараць, што падзеі 20-го года гэта ўсё справа рук калектыўнага захаду і канкрэтна ЗША. Дык а ўлетку і ўвосень 20-го года прэзідэнтам Амерыкі і быў якраз Дональд Трамп. Байден атрымаў паўнамоцтвы толькі ў студзені 21-го, але ж такія дробязі Лукашэнку не вельмі цікавяць. Пасля да Лукашэнкі прывялі дзяўчат з футбольнай каманды Мінск, і там яго ўжо панесла на поўную. Спачатку ён расказаў пра свае неверагодныя поспехі ў футболе. У меня была мощная стартовая скорость. Я там 7 шагов делал, со мной никто сравниться не мог. Я получал мяч на линии,
уходил сюда, защитники под меня, я отбрасывал мяч вправо, и моя задача была подать на ворота. Затым пра асабістую спартыўную трагедыю. Поле не такое, как здесь. И я бежал, споткнулся. Какая-то канава была там, пастбище. И я упал на левое колено на большой скорости. Ну, меня сразу и вынесли за ворота. А на завтра туда-сюда, никто меня там не лечил. А потом прошло время, колено дало себя знать. Поэтому вот такая трагедия у меня была в спорте. И вот сейчас у меня колено. Ну а скончылася ўсё, як звычайна, камедыяй. Я с детства, со школы спал с мячом. Не такие были мячи. Я сам шил, ворота сам оборудовал. Жутко хотел в футбол играть. Бацька Марыі Калеснікавай зрабіў нечаканую заяву. Пасля сустрэчы з дачкой Александр Калеснікаў паведаміў некаторыя дэталі агенцтву Associated Press. Ён кажа, што Марыя была ў адносна нармальным стане, але ён падкрэслівае, што не можа даваць далейшых каментароў, паколькі ўлады дазволілі кароткую сустрэчу пры ўмове, што ён не будзе агучваць ніякіх падрабязнасцяў. Але таксама Александр Калеснікаў сказаў, што абмяркоўваў з дачкой магчымасць звароту да Лукашэнкі з просьбай аб памілаванні. Марыя пра гэта думае, коротка адзначыў яе бацька. Нагадаем, што Марыю Калеснікаву затрымалі ў восень 21 года, а ў 21 годзе яе асудзілі на 11 гадоў пазбаўлення волі. Журналісты здабылі сакрэтную інструкцыю беларускага камітэта дзяржаўнай бяспекі. Апошнія гады затрымання імператрусы ідуць па ўсёй Беларусі амаль штодня, і вось цяпер высветлілася, што спецслужбам сталі выдаваць спецыяльную памятку з інструкцыямі, як праводзіць імператрусы менавіта па палітычных справах. Называецца гэта алгарытм правядзення аператыўна-следчых мерапрыемстваў, і цяпер такая папера трапіла да журналістаў партала «Зеркала». Яны кажуць, што гэтая інструкцыя не выглядае афіцыйным дакументам, бо там няма подпісаў альбо пячатак, і гэта проста раздрукаваны тэкст з пералікам дзеянняў пры обшуку і затрыманнях. Алгарытм прапануецца такі. Перш за ўсё трэба правесці ператрус па месцы жыхарства. Можна задзейнічаць сілавую падтрымку амапаўцаў, але запрашаць байцоў ці не вырашае непасрэдна старэйшыя аператыўныя групы КДБ. Калі чалавек не падпарадкоўваецца альбо супраціўляецца, сілавікі могуць адразу адправіць яго пад адміністрацыйны арышт з дапамогай мясцовай міліцыі. Прычым адзначым, што пра суд там нават не гаворыцца. Усім і так зразумела, што пры патрэбе іх ахвяру 100% адправіць у ізалятар на патрэбны тэрмін. Дома у фігуранта сілавікам трэба шукаць прадметы, якія, цытата, паказваюць на датычнасць асобы да дэструктыўнай дзейнасці. Шукаць прапануюць нататнікі запісамі, якія тычацца палітычных падзей у краіне, фота і відэа з акцый пратэсту і БЧБ атрыбутыку. Ёсць яшчэ адзін момант, на які прапануюць звярнуць увагу. Зноў цытата. Кантакты з прыхільнікамі пераменаў, якія выехалі з краіны. Акрамя таго, інструкцыя нагадвае пра агляд тэхнікі, месенджераў, электроннай пошты і падпісак у сацыяльных сетках. Затым адбываецца допыт. Яго можна правесці ў мясцовым КДБ ці проста на месцы, то бок проста дома ў чалавека. Падчас яго у фігуранта трэба ўзяць падпіску аб неразгалошванні дадзеных папярэдняга следства. У выпадку датычнасці чалавека да экстрэміскай дзейнасці яго затрымліваюць. Гэтае рашэнне трэба ўзгадніць з канкрэтным супрацоўнікам КДБ. Па выніках адпрацоўкі асобы належыць даць справаздачу. Інфармацыю пра гэта неабходна адправіць адмысловаму супрацоўніку КДБ на службовую электронную пошту, а матэрыялы па справе пераслаць у Мінск з суправаджальным лістом. Адрасат паказаны коротка – 4ГУ. Тут можна меркаваць, што гаворка ідзе пра галоўнае ўпраўленне па барацьбе з тэрарызмам і экстрэмізмам, якое ўваходзіць у структуру КДБ. Ну і ў працяг гэтай сумнай тэмы стала вядома пра масавыя затрыманні, якія адбываюцца ў Гродзенскай вобласці. Там праходзіць сапраўдная аблава на людзей, у якой удзельнічаюць у тым ліку і супрацоўнікі КДБ. Прычыны такой актыўнасці сілавікоў і колькасць затрыманых пакуль невядомая, але нядаўна падобныя зачысткі праходзілі ў Смаргоне і Слонімі. Там схапілі каля 50 чалавек. Акрамя таго, стала вядома пра актыўнасць КДБ на беларускай чыгунцы. Там складаюць спісы работнікаў, якіх пасля выклікаюць на размову да спецслужбістаў. З некаторымі работнікамі чыгункі праводзіць так званую прафілактычную гутарку, падчас якой людзей палохаюць звальненнем альбо гіпатэтычнай крымінальнай справай і пасля турмой. Затым жа даюць падпісаць паперу, што работнік не будзе удзельнічаць у недзяржаўных мерапрыемствах альбо іншых акцыях пратэсту. Некаторым чыгуначнікам пасля гутаркі прапануецца ў добраахвотна прымусовым парадку наведаць камітэт дзяржаўнай бяспекі. Прычым апрацоўку звычайных работнікаў давяраюць штатным ідэолагам і намеснікам па бяспецы, але
асаблівую цікавасць спецслужбы маюць да сярэдняга і старэйшага складу белчыгункі, і там ужо працуюць самі. Таксама вядома, што падчас гэтых гутарак супрацоўнікі КДБ забіраюць у людзей мабільныя тэлефоны і праводзяць з імі маніпуляцыі без ведама ўладальнікаў. Верагодна, што такім чынам спецслужбы капіююць змесціва мабільніка для далейшага аналізу. Беларускія прапагандысты спрабавалі абвергнуць нярадасныя навіны, але ў выніку самі ж і пацвердзілі іх праўдзівасць. Нядаўна з'явілася інфармацыя пра тое, што ў Гомельскай вобласці вялікія праблемы з медыцынай. Там не хапае дактароў і абсталявання настолькі, што пацыентаў, якім патрэбныя хірургічныя аперацыі з адных раёнаў, возяць у іншыя, бо на месцы аказваць дапамогу проста няма каму і няма чым. Дзяржаўны тэлеканал СТБ вырашыў гэта абвергнуць і зняў сюжэт, у якім наўпрост гаворыцца, што так і ёсць, і людзей з раёнаў сапраўды возяць да хірургаў у буйныя бальніцы. Але ж прапагандысты паспрабавалі выкруціцца. Яны патлумачылі, што такая схема гэта, маўляў, не праблема, а наадварот дасягнення і разумнае выкарыстанне тэхнікі і кадраў. Мінская пара зладзіла незвычайную гендер-паці. Гендер-паці – гэта вечарына, на якой будучыя бацькі упершыню даведваюцца, хто нарадзіцца – хлопчык ці дзяўчынка. Звычайна на такіх мерапрыемствах адкрываюць скрыню з паветранымі шарыкамі ці замаўляюць феерверкі. Калі колер ружовы, то будзе дзяўчынка, калі блакітны ці сіні, адпаведна, хлопчык. Але ж мінчукі пайшлі яшчэ далей і замовілі сабе цэлае шоу на светадыёдных экранах адной з офісных высотак сталіцы. Аказваецца, такая паслуга даступная для ўсіх жадаючых. Цана – 1100 рублёў. Чарговага беларуса затрымалі ў Польшчы. І зноў справа аб працы на замежную разведку. Вядома, што мужчына быў затрыманы 6 лістапада. Гэта чарговы арышт у рамках расследавання дзейнасці арганізаванай злачыннай групы, якая па замове замежных спецслужбаў здзяйсняла дыверсіі ў гарадах Польшчы, у прыватнасці падпалы. Паведамляецца, што ў беларуса знайшлі і канфіскавалі прадметы, якія могуць быць выкарыстаныя для падрыхтоўкі падобных дыверсій. Цяпер мужчына арыштаваны на 3 месяцы. Яго імя і іншыя падрабязнасці пакуль не прыводзіцца. Крывавы налёт адбыўся пад Слуцкам. Там зграя сабак напала на атару дарагіх авечак у вёсцы Чалевічы. Бадзяжныя драпежнікі заляцелі проста ў двор да фермера і нарабілі бяды. У выніку мноства авечак моцна пакусалі, а барана разадралі на часткі. Прычым пацярпелыя жывёлы гэта прадстаўнікі дарагіх парод, якія каштуюць па некалькі сотень даляраў, а то і даражэй. Цяпер у справе разбіраецца міліцыя. Дзікая гісторыя адбылася ў Чашніцкім раёне. Там пенсіянер прынёс дадому шчанюка, але калі жывёла сцягнула са стала кавалак мяса, мужчына разлаваўся і проста задушыў свайго гадаванца. Расправу ён учыніў у сваім двары на вачах суседскіх дзяцей. Гэта ўбачылі мінакі і выклікалі міліцыю. Цяпер на мужчыну завялі крыміналку за жорсткае абыходжанне жывёламі. Яму пагражае штраф, выпраўленчыя працы ці нават арышт. Вось такія навіны чацвярга. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу ніву, глядзіце нашу ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.